Чэшская тэлевізія прадстаўляе серыял «Пацукі». Телефон. Далёка на Маравіі, пасярод Валашскага каралеўства, на невялікім сметніку каля Візавіц, жылі два пацукі – Годан і я, Губерт. А з намі гіпсавы карузлік Людвік і Эдік, паддоследны пацук з Прагі. Жылі мы ў ваўтульных шуфлядах старой швейнай машынкі з відам на пыласос. Раніца была звычайнай. Вось толькі Людвік сёння выглядаў не найлепшым чынам. Як спалася, Годан? Добра, Губерт. Але Людвічак неяк абсыпаўся. Варта яго перафарбаваць. Вось гэта раніца. Толькі музыкі не хапае. Толькі адкуль яе на вашым сметніку возьмеш, праўда? Для музыкі ў нас тут грамафон. Толькі млёну няма. Можа, пашукаеце дзеля сяброўства. Але спачатку нафарбуем Людвіка. Зноў гэты гном. Што ж, пайду прайдуся. Куды? Ну, туды, за бляшанкамі. Добрага шпацыру, Эдік. Ну, як поспехі, Годан? Добра, Людвічак будзе як новенькі. Што гэта? Не ведаю, хадзі спраўдзім. Гэта адтуль сыходзіць. Алло, гэта Прага. А там хто? Гэта Губер. З сметніка. І Годан з сметніка каля Візавіц. Мы на вас злуем. У вас там Эдік без млёну. Знайдзіце яго, лічу да трох. Раз, два. Што будзем рабіць? Загад сталіцы. Мусім знайсці млён. Раз плюс два, тры. Кагосьці мне гэты голас нагадвае. Я ўжо ведаю. Зазірні ў грамафон. Гэта млён. Выселкі далі млён. Бачу, вы млён знайшлі. Знайшлі, Эдік. Жыве музычны сметнік. Чароўна, але... Вось бы яшчэ кактэйлю. Пад грамафон з саломкай, як у рэкламе. У нас часу няма. Трэба Людвіка дафарбаваць. Для коктейлю патрэбны рэцэпт. І шмат маліны, процьма маліны.
Маліна расце каля веснічак. Куды мы пойдзем? Нам фарбаваць трэба. Ну, як хочаце. Я зноў наш пацар за бляшанкі. Зноў не перадыхнуць. Прага. Падымем? Чаму б не? Лепш падняць. А, мы грамафон не выключылі. Вяртацца няма калі, трэба падняць слухаўку. А што калі грамафон перагрэецца? Добра, Годан, я пра гэта паклапачуся. Не бойся, Людвік, пачакаем Губерта. Хадзем. Алло, алло, тут зноў Прага. Вы пра Эдзіка зусім не дбаеце. Ён там без Маліны сядзіць. Што вы за сябры? Вось яно што. Угадай, Губерт, што мы мусім зрабіць? Нарваць маліны, праўда? Адкуль ты ведаеш? Хадзем, нешта пакажу. Яму трэба шмат маліны. Маліны, маліны, маліны! Гэта быў ты, Эдзік. Саромейся. Ой, вось мяне і выкралі. Даруйце мне. Між сяброў так не робіцца, Эдзік. А вось і зноў. Глянь. Дазвольце прадставіцца. Новенькі Людвік і да яго малінавы кактэйль. Мы зноў сябры. Так мы з Эдзікам і памірыліся. Людвік атрымаў новае пакрыццё, а мы свежы малінавы кактэйль. Дабранач. Пацукі зусім не хамякі, у нас і выгляд не абыякі. Апроч хвастоў, вусоў і кіпцяў ёсць, аж шчацінная поўсць. Прыкрыем вочы параю вушэй, адно сляпы нас прыме за мышэй. Мы пацукі, каб гэта даказаць, можам зубы паказаць.